вамі. І з духам тваім. Гэтую святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад святой Імшой, аддаючы заступніцтву святога Арханёла Міхала, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. А сёння абходзім у касцёле свята святога Лаўрэнція, дыякана і мучаніка, які мучаніцкую смерць панёс у Рыме, баронячы веру. Перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Належыць Богу, На святыцу хвалу, людзям добрай волі, хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, хвалімся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, дзеля гарачай любові да Цябе, святы Лаўрэнцій аддана служыў бедным і з адвагаю прыняў мучаніцтва. Учыні, каб мы выконвалі тое, чаму ён вучыў нас, і былі да яго падобнымі ў любові да Цябе і да бліжніх. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Бог любіць таго, хто дае з радасцю. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, хто сее скупа, той скупа і пажне, а хто сее шчодра, той шчодра і пажне. Няхай кожны дае, як вырашыць у сэрцы сваім, а не са шкадаваннем ці з прымусу, таму што Бог любіць таго, хто дае з радасцю. Бог дае моц узбагаціць вас усякую ласку, каб вы заўсёды і ва ўсім, маючы усялякі дастатак, былі багатыя на усялякія добрыя справы. Як напісана: «Раскідаў, раздаў бедным, справядлівасць ягоная трывае навекі». А той, хто дае сейбіту насенне і хлеб на спажытак, дасць і памножыць вашае насенне і ўзрасціць плён справядлівасці вашай. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівы той, хто міласэрным і пазычае. Шчаслівы той, хто міласэрным і пазычае. Шчаслівы чалавек, які баіцца Пана і вельмі любіць ягоныя запаведзі. Моцным будзе ягонае патомства на зямлі. Пакаленне праведных будзе благаслаўлёна. Шчаслівы той, хто міласэрны і пазычае. Шчаслівы чалавек, які міласэрны і пазычае, які справядліва вядзе свае справы, ён не пахіснецца ніколі, у вечнай памяці будзе справядлівы. Шчаслівы той, хто міласэрны і пазычае. Ён не пабаіцца дрэннай навіны, моцнае сэрца яго, што спадзяецца на Пана. Умацаванае сэрца яго не будзе баяцца, калі гляне на ворагаў сваіх. Шчаслівы той, хто міласэрны і пазычае. Раскідаў, раздаў бедным, справядлівасць ягоная трывае навекі. Моц ягоная узвысіцца ў славе. Шчаслівы той, хто міласэрны і пазычае. Алілуя, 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 алілуя. Прыйдзе са мною, той не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця. Алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Слава Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, То застанецца адно, а калі памрэ, то прынясе багаты плён. Хто любіць жыццё сваё, загубіць яго, а той, хто ненавідзіць жыццё сваё на гэтым свеце, захавае яго для вечнага жыцця. Калі хто служыць мяне, няхай ідзе маім шляхам, і дзе я, там будзе і слуга мой. І хто мне служыць, таго ўшануе Айцец мой. Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Сядайце. Сённяшняе Слова Божае, якое мы перад хвілінай пачулі, паказвае тры асаблівыя дарогі, якія мы можам выбраць у нашым жыцці, але могуць часамі яны таксама злучацца паміж сабою. Першая дарога — гэта жыццё для самога сябе, альбо, як то кажацца, для сябе любімага. Это першая дарога. Калі жывеш, усё чыніш, так цяпер у свеце гэта модна, каб пажыць для сябе. Другая дарога — гэта ўжо дарога жыцця таксама для іншых. І поэтому сёння так прыгожа ў псальме мы спявалі: «Шчаслівы той, хто міласэрны і пазычае». І поэтому сапраўды у большасці мы жывем для кагосьці. Жывем для мужа, для жонкі, для сваіх дзяцей, жывем і стараемся зрабіць усё, што магчымае, у праўдзе, у любові для грамадства. Стараемся ўсё, што магчыма, зрабіць і у касцёле, да якой супольнасці мы прыналежым. Так што мы прыносім гэты плён нашага жыцця. Але яшчэ ёсць адна, трэцяя дарога. Гэта дарога служэння Пану Богу, жыцця для Бога. І гэта дарога хіба самая найважнейшая. Бо, жывучы і для іншых, мы таксама жывем для Пана Бога. Усё чынім, і поэтому ёсць малітва, ёсць і пост, ёсць міласціна, якая перадусім аб'яўляецца ў добрых учынках. І поэтому вельмі важна сёння ўсвядоміць, для каго я жыву. Чым жыву для сябе, чы для іншых, чым для Пана Бога. І ад гэтага вельмі шмат залежыць, бо кожны з нас імкнецца да валадарства нябеснага. І поэтому павінен кожны з нас учыніць як мага больш, каб менавіта дайсці да гэтай вечнай узнагароды. І поэтому сапраўды, няхай кожны з нас не шкадуе часу адзін для аднаго, не шкадуе хвіліны для Пана Бога, бо гэтыя хвіліны, яны асаблівыя, бо яны калісьці сапраўды нам дапамогуць быць у небе. Праз заступніцтва святога Лаўрэнція, дыякана і мучаніка, даручым Богу ў малітве просьбы ўсяго Касцёла і свету. Молімся за святы Касцёл, каб ён, прапаведуючы свету Евангелле любові, вёў людзей да свабоды дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яны праз чытанне Божага Слова і малітву імкнуліся да поўнай еднасці. Цябе просім. Молімся за дыяканаў, каб Хрыстус умацаваў і вёў іх да дасканалай любові Бога і бліжняга. Цябе просім. Молімся за хворых, каб яны зразумелі сэнс і вартасць свайго цярпення і ядналі яго з мукаю Хрыста. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы чэрпалі радасць з таямніцаў адкуплення. Цябе просім. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія заносім да добрага Бога праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі малітвы Твайго Касцёла і праз заступніцтва святога Лаўрэнція ўчыні, Каб мы дзяліліся з усімі дарамі Тваёй ласкі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Найвышчы саборы ўсе, ласкавы свеча моя, огневы рубы, любовь твоя, это океан ты без дна, ласкавы свеча моя, спадае на мяне. Это океан ты без дна, ласка свеча моя, спадае на мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ласкавы Божа, прымі гэтыя дары, якія мы з радасцю Табе складаем, аддаючы пашану святому Лаўрэнцію. Учыні, няхай гэтая эўхарыстычная ахвяра прынясе збаўленне нам і ўсяму свету. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ўзвялічваеш сябе у хвале Тваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім палымяную веру, умацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні. Праз Хрыста, Пана нашага. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, са святым Лаўрэнціем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой Мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Божа, які бярэш на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Тело Христа. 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 Шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне. І спяваю я Табе хвалы, са мною, Божа, Ты заўжды. І спяваю я Табе хвалы, са мною, Божа, Ты заўжды. Са мною, Божа, Ты заўжды. Молімся. Божа наш Ойча, умацаваны эўхарыстычным пасілкам у дзень пераможнай смерці святога Лаўрэнція, пакорна Цябе просім, учыні, каб ахвяра, якую нам наказаў складаць Твой Сын, прынесла нам шчодрыя плады збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейша Гостыя, свяці нас на нябесны храм, Ты, Божа, узмоцні нас ворожыя, услыши нас, давай силу нам, Адзіны Тройцы, Бог святы, дары нам усе вякі, Хай закончыцца наш шлях зямны, Айца і Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакраманце, даручаем Табе ўсе нашы інтэнцыі, усе нашы просьбы, якія носім у нашых сэрцах. Асаблівым чынам просім заступніцтва святога Арханёла Міхала і хораў нябесных. Божа, дапамажы ў нашай вандроўцы да святасці, да Валадарства Нябеснага і выслухай усе тыя просьбы, у якіх была адпраўлена святая Імша, якія носім у глыбіні нашага сэрца. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Серафімаў запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Хэрувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Хэрувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Трона, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Тронаў, улі, Пане, ў сэрцы нашыя дух сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору панавання, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарстваў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарстваў, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору магутняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору магутняў, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Княства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, Мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Амэн. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы уцалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю, святы Міхале Арханёле, зведнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцай ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Божа. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару і заразы барані нас, Божа, ад ратой спадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Бога просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу Сакрамэнта. Госпада нашага траціць здароўе храма, Божа новы запавет, што нас доступе уважыць, святое прынясе, Богу вечнаму друзі, Благаславі Пана, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што і паводзіць нас у вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны, святамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт, заўсёды пахвалёны, святамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт. Заступай.